У сярэдзіне ліпеня споўнілася 5 гадоў з дня трагічнай смерці Якава Шапіра, трэнера жодзінскага «Тарпеда». У 2004-м яго падначаленыя вырвалі перамогу на апошніх хвілінах матча, трэнер на радасцях ірвануў на поле, але не вытрымала сэрца. У Жодзіна стараюцца захоўваць памяць пра чалавека, які вельмі шмат зрабіў для мясцовага футболу. Сёлета прайшоў першы футбольны турнір памяці Шапіра. Сярод удзельнікаў мерапрыемства на пляцоўцы недалёка ад помніка Белазу амаль адразу ж мы заўважылі прэс-аташэ жодзінскага «Тарпеда» Сергея Пузанкевіча. Гэты турнір стаў, скажем так, прыемнай навіной для большасці прыхільнікаў гульні нумер 1 у нашым горадзе. Ініцыятарамі гэтай гульні сталі неафіцыйны сайт футбольнага клуба «Тарпеда» Жодзіна, фанаты «Тарпеда» Жодзіна, маладыя хлопцы, якія выношвалі гэту ідэю. Футбольны клуб «Тарпеда» падтрымаў яе. Вось так і нарадзіўся гэты турнір. Як вы бачыце, 10 каманд удзельнічаюць у ёй. Як ёсць сярод тых удзельнікаў і тыя, хто ўжо, крыху так, шуткуючы, уже пора збірацца на пенсію. Это людзі, якім ужо пад 50, так і моладзь, якім яшчэ няма 18. І это вельмі цудоўна, што памяць аб нашым выдатным трэнеры Якаве Михайловиче Шапіра будзе жыць. І аб ім даведаюцца, дзякуючы гэтаму турніру, яшчэ большая колькасць той моладзі, якая, можа быць, за гэтыя 5 год вырасла. І яна не ведала гэтага цудоўнага трэнера, гэтага чалавека, дзякуючы якому «Тарпеда» Жодзіна выйшла на свае гэтыя рубежы ў вышэйшай лігі. Актыўны ўдзел у футбольных разборках браў цяперашні галоўны трэнер «Тарпеда» Олег Кубараў. Все-таки Яков Михайлович в первую очередь мой коллега, и то, что не забывают, труд ведь, сами понимаете, тяжелый, и действительно положил человек здоровье, поэтому очень приятно, что в первую очередь помнят о нем не только профессионалы, но и те, кто в первую очередь любит команду, любит футбол, поэтому уже проецируешь это на себе, на своих коллегах. Действительно, это приятно, что человека помним, уважаем и в честь турнира. Потому что ехал, увидел в первую очередь плакат, и все, сразу настроение поднялось, потому что не просто для галочки пришли победы. Действительно, жена приехала, и я думаю, что если будет традиционным, то это плюс, в первую очередь, для нашего города, для клуба, для футбола. Паўдзельнічала ў футбольных баталіях і каманда сайта «Матчбай».
Прайграўшы ветэранам жодзінскага тарпеда, камандзе тарпедаўскага неафіцыйнага сайта ды камандзе кіраўніцтва ФК «Тарпеда» мы на маральна-валявых вырвалі перамогу ў матчы за перадапошняе месца ў групе. З лікам 4-3 была адужаная каманда заўзятараў жодзінскага клуба. Гуляць перашкаджала спёка, і 120 літраў вады, закупленых арганізатарамі, відавочна не хапала. Трудностей особо не было. Хорошо, что помог клуб, помогли другие спонсоры. Единственная трудность была это найти судей, но она решилась, как бы судьи были. Пераможцамі турніра, у якім агулам удзельнічала 10 камандаў, сталі ветэраны «Тарпеда». У фінале былі адоленыя фаны «Маладзечна». Ад сайта «Матчбай» выказваем вялікую ўдзячнасць арганізатарам за працу. Якаў Шапіра аддаў жыццё футболу. Гульнёй у футбол яго памяць і варта ушаноўваць.